Вітаю, паважаныя слухачы Еўрарадыё, пры мікрафоне Марыя Вайтовіч. Тэма нашага сённяшняга эфіру: як беларусы даследуюць сваю гісторыю праз сямейныя архівы і расказы відавочцаў. Госці Еўрарадыё — менеджерка ды каардынатар конкурсу «За кадрам ад гісторыі сям'і да гісторыі супольнасці» Алена Шандрак і Кастусь Антанович. Прывітанне. Привет. Прывітанне. З імі тэму і абмяркуем. Адразу нагадаю, што наш жывы эфір можна слухаць на афіцыйнай старонцы euradio.fm. Таксама глядзіце нашыя жывыя стрымы ў сацыяльных сетках, гэта ў Фейсбуку, Аднакласніках, Кантакце. Пакідайце, калі ласка, там свае пытанні. Мы ж пачынаем. Алена, Кастусь. Конкурс «За кадрам ад гісторыі сям'і да гісторыі супольнасці» быў аб'яўлены ў верасні. Наколькі я ведаю, так, 2019 года, але праходзіць ужо другі раз. Распавядзіце, калі ласка, вось падрабязна, якая яго асноўная ідэя, адкуль вось узнікла, з чаго ўсё пачыналася? Можа быць, я пачну, таму што я удзельнічаў і ў першым конкурсе, які праводзіўся 2 гады таму, і сабраў 98 удзельнікаў, 98 работ. Вось. І сутнасць яго такая, што у школах у нас выкладаюць гісторыю такую усеагульную. І для многіх яна не блізкая, таму што ведаць, калі там што адбылося, калі там адбылася Грюнвальдская бітва ці Другая сусветная вайна, гэта важна, але гэта наколькі гэта блізка для кожнага чалавека. Але у кожнай сям'і ёсць свае гісторыі, якія так ці іначай прасякнуты усеагульнай гісторыі. Гэта сапраўды героі нашага часу, якія ёсць у кожнай сям'і. Няхай, можа быць, чалавек не мае там з чырвонай зоркі там ці нейкай яшчэ ўзнагароды, але той же час гэта вельмі ўсё роўна цікавая гісторыя. І вось мы вырашылі, падумалі, што гэта будзе сапраўды карысна. І от такі падыход да вывучэння гісторыі, ён сапраўды актуальны і ва ўсім свеце, тым больш, што гэта праект міжнародны. І вось Алена распавядзе, напэўна, больш так падрабязна, што ён адбываецца адразу ў некалькіх краінах, і ў гэтым яго таксама пэўная такая асаблівасць цікавая. Алена, калі ласка. Да, наш проект, наш конкурс проходит в рамках проекта «Конкурсы по истории» в Беларуси, Грузии, Молдове и Украине. И вот, как Кастусь сказал, он уже 2-й год проходит. И действительно, в каждой стране тема своя. Например, в Грузии это тема миграции. В Армении, если я не ошибаюсь, это тема локальных героев. В Украине они постсоветское пространство исследуют. А мы решили попробовать понять, как история семьи, вот, собственно, из названия нашего конкурса это исследует, как история семьи влияла или влияет и входила в историю сообщества. И у нас очень интересный, кстати, период. Мы взяли послевоенный и до 2000-х годов, потому что есть очень много конкурсов, которые посвящены Великой Отечественной войне или до Великой Отечественной войны. А вот этот период такой вроде бы современной истории, которая для молодежи, основных участников нашего конкурса, уже история на самом деле, его не так много исследует. И поэтому мы решили понять, как это может быть исследовано и насколько это интересно. Ось, дзякуй. Я ведаю, што арганізатары прапануюць удзельнікам падрыхтаваць даследчую работу, прысвечаную малавядомым бакам гісторыі беларускага грамадства і мясцовых супольнасцяў якраз вось з таго перыяда з 1945 да 2000 года, так? Вы распавялі, чаму, але ж мне таксама цікава, у мінулы раз, так? Была таксама такая тэма, ці даследавалі нешта іншае? Так, тэма была тая ж самая, і ў гэтым і асаблівасць конкурса, што мы захавалі нават у сваіх лагатыпах, якія вось тут ёсць. Фактычна адбываецца пераемнасць першага і другога конкурса. Адрозненне толькі у тым, што калі мы ў першым конкурсе аналізавалі фотаздымкі да 1991 года, то цяпер мы пашырылі вось гэтую храналогію да 2000-х гадоў, як Алена сказала. А так вось сам фокус застаўся ранейшым. І таксама мы падрыхтавалі больш тэм для вывучэння, вось для спазнання удзельнікамі вот менавіта ў другім конкурсе, таму што хоць у нас конкурс увогуле ён дастаткова нефармальны і можна браць што заўгодна любую тэму і выкарыстоўваць яе ў сваім даследаванні, але у палажэннях конкурса мы ўсё ж такі зрабілі пэўныя акцэнты.
А вось гэтыя сапраўды вот гэтыя тэмы яны мяняюцца ад дзесяцігоддзя да дзесяцігоддзя, і што было, напрыклад, у 60-е гады, не параўнаеш з 90-ми гадамі, і таму вось нейкія такія вот падказкі мы пастараліся зрабіць. Паважаны Кастусь, вось і Алена таксама, а распавядзіце у мінулы раз, так, з якімі гісторыямі людзі вось звярталіся, што яны прыносілі, што вы даведаліся. Ну, я думаю, што было вельмі шмат усяго, і, можа, вы узгадаеце нейкія гісторыі такія. Так, сапраўды, вот сярод тых 98 гісторый, якія прыйшлі на наш конкурс, былі настолькі унікальныя, і нават тыя работы, якія не ўвайшлі ў лік пераможцаў, яны тым не менш вельмі каштоўныя, таму што тыя фотаздымкі, якія, напрыклад, для мяне было нечакана ўбачыць каменецкую вежу, наш такі помнік, нулявая катэгорыя, гістарычная каштоўнасць з чырвонай зоркай, слава КПСС, ну, нейкі такі вот менавіта асаблівасці часу таго. Некаторыя гісторыі яны насамрэч былі прыгодніцкія, таму што калі я пачытал пра гісторыю вяселля пяцідзясятнікаў, калі людзі хаваліся ў лесе, каб азначыць па сваіх традыцыях вяселля, гэта таксама гэта настолькі унікальна і цікава проста даведацца, што такія рэаліі былі. А распавядзі, калі ласка, падрабязна, так? Вось ты трошкі мне да эфіру там распавядаў гэтую гісторыю, так, чаму яны хаваліся ў лесе, што адбывалася? Мы вот праводзілі, калі семінары для куратараў, для будучых куратараў, я паказваў некалькі фотаздымкаў вот з гэтай гісторыі, і на адным з іх проста людзі стаяць у прыгожа апранутыя сярод лесу, каля лужыны, побач машына нейкая стаіць, і я пытаўся, а што на гэтым фота вот вы бачыце? І шчыра кажучы, вельмі редка хто вызначаў, што гэта вяселле. Але насамрэч людзі ў тых абставінах у 60-х гадах яны не маглі вось так проста вот вызнаваць свае традыцыі, і ў выніку яны проста як толькі сабраліся, яны вырашылі зрабіць фота на памяць, бо яны баяліся, што іх, можа быць, раніцай ужо міліцыя арыштуе, і яны проста не здолеюць нават павінчацца. А арыштуе пра што? Праз тое, што яны вызнаюць свае вот хрысціянскія, вот, ну, фактычна пратэстанцкія каштоўнасці, таму што, як вядома, у Савецкім Саюзе не захвочвалася ні вянчанне, ні іншыя такія царкоўныя і канфесійныя моманты, таму, канешне, вось і пяцідзясятнікі тут былі не выключэннем. Але яны вось, калі адрозненне там ад іншых, хтосьці прыміраўся, хтосьці, можа, там дзесьці у хаце, вот, напрыклад, я хрышчэнне, я ведаю, што многія хрысціліся вот проста там у хаце, не ў царкве, а яны вот вырашылі захаваць вось гэту ідэнтычнасць сваю, такую канфесійную, і, напрыклад, таксама на іншых здымках вот з гэтай гісторыі, таксама, які мы давалі куратарам, там, напрыклад, стол, і не было алкаголю. І гэта таксама вот чаму, як, ну гэта проста ізноў-такі вот гэта тая традыцыя, якую захоўвалі людзі. А таксама нам здымкі былі вельмі шмат здымкаў вот такой вот канфесійнай гісторыі праваслаўных каталікоў, і гэта вельмі цікава. Вельмі цікавыя такія гісторыі, дзе можна даведацца вот сапраўды, як святкавалі ў савецкі час і Вялікдзень, як проста вот увогуле было стаўленне да касцёлаў, да цэркваў. Гэта было, канешне, цікава. Але ну, калі ўжо казаць не толькі пра гэтую гісторыю, тому што такое адчуванне, што у нас такая вот царкоўная, ну, канфесійная нейкая вот тэматыка, але, ну, гэта таксама вельмі добра, цікава, але было вельмі шмат гісторый простых людзей. Брыгадзіра калгаса, напрыклад, ці, напрыклад, калектывізатара, можна так калі сказаць. Вось дзяўчынка расказвала пра свайго прадзеда, які займаўся вот у заходняй Беларусі менавіта пасля вайны станаўленнем калгасаў. Калі вось там партыйныя такія сходы былі, калгасныя сходы, і таксама цікава назіраць за тымі людзьмі. І вось гэта дзяўчына, яна вот што мне спадабалася, што яна аб'ектыўна гэта аналізавала і не ўсхваляла, што ой, як вот было тады цудоўна. Яна проста паказвала, што сапраўды вот кожная эпоха гэта сваё бачанне, свой светапогляд. І вось у конкурсе мы стараемся і людзям і задаць такі тон, каб людзі пачалі думаць, вось гэтыя дзеці, школьнікі там ад 15 гадоў да студэнтаў, да 25гадовых ужо там юнакоў, дзяўчат, каб яны думалі і пачыналі аналізаваць, вот як было тады, як цяпер. І вось калі асабліва ў работах ёсць вось гэта параўнанне, то наша журы яшчэ больш так ацэньвае гэта, ну, Алена, скажы, калі ласка, а можа ты таксама прыгадала нейкую гісторыю, якая спадабалася табе?
Вот у меня тоже, мне очень запала история про свадьбу, я вот в голове ее держала, но Костусь сразу так про нее рассказал. Но я хочу сказать, что мы выпустили на самом деле сборник с лучшими историями, с работами участников и участниц, и его можно почитать. Так, то есть это сборник да, таким. мы его распечатали, но у нас... Есть в электронном... Да, он есть в электронном виде, его можно скачать на нашем сайте DVV International, и это на самом деле что-то очень интересное, для того, чтобы почитать и познакомиться с историями, и если кто-то планирует участвовать, то, мне кажется, это очень полезно. Можна яшчэ раз паказаць яго? Так. Вось, паглядзіце, калі ласка, так. Я думаю, што такі зборнік, цікавая, грунтоўная такая праца, сапраўды са здымачкамі, так, з гісторыямі. Гэта магла б быць таксама не толькі ж падручнікі ў школах, вось менавіта мне здаецца, калі б у школах настаўнікі прыносілі на урокі, на заняткі, так, свае такія кніжкі, мабыць, гісторыя, якая вельмі па-канцылярскі напісаная ў падручніках, не здавалася б такой сумнай часам. Вось. Добра, якія тэмы, трошкі вы распавялі, ўсё ж такі падымаліся тады, так, і якія тэмы вы прапануеце новым удзельнікам? І ўвогуле, каго вы запрашаеце да ўдзелу ў гэты раз? В этот раз, у нас приблизительно та же аудитория, это школьники, студенты от 15 до 25 лет, те, кто могут принять участие как участники и участницы, и у нас есть еще такая категория, как кураторы. Это школьные учителя, активисты, работники музеев, библиотек, собственно, люди, которые заинтересованы, могут быть даже родители, которые хотели бы прокурировать и помочь участникам, участницам написать эту работу. Темы в прошлом году, темы наши были в общем о быте, о повседневности, о каких-то там религиозных особенностях и в принципе об истории семьи. В этом мы немного расширили, и так как мир, естественно, меняется, мы пытаемся тоже идти в ногу со временем, и мы добавили такие темы, как экология, охрана окружающей среды, потому что как раз тогда мелиорация проводилась, и это может быть действительно очень интересно. Чернобыльская катастрофа. Да. Мы добавили тоже темы такие, как молодежные субкультуры, массовая культура, мода, какие-то альтернативные течения, неформальное объединение, развитие общественного движения, потому что это как раз были те годы, когда действительно чьи-то, может, даже и не бабушки, а мамы и папы могли как раз в этом всем участвовать. Плюс сейчас гендерная тематика очень важна, и мы тоже пытаемся понять, как роли мужчины и женщины традиционно менялись, и насколько, может быть, это было заметно в семьях. И, конечно, мы не ограничиваем никого в выборе темы, то есть мы даем такие возможные подсказки, но если у человека есть тема, которую ему или ей хочется исследовать, то мы только за. Цікава, дарэчы, вось сапраўды з 45-го года это гучыць так, што гэта было нібыта даўно, але да 2000-х, і гэта сапраўды, гэта і 70-е, так, гэта калі былі ўсе там нефармальныя там нейкія двіжы, так, хіпі, рок-н-рол і ўсё, як гэта было сапраўды ў Беларусі, так, у чым гэта праяўлялася, калі ўзяць там те ж самае 90-е, і, канешне, там Чарнобыльская катастрофа. Скажыце, калі ласка, колькі удзельнікаў ужо ёсць і, мабыць, за якія тэмы яны ўхапіліся? У нас у гэтым годзе трошкі такая спецыфіка прыёму заявак. Спачатку мы запрашаем усіх тых, хто жадае паўдзельнічаць у нашым конкурсе, як куратараў, так і удзельнікаў, проста зарэгістравацца, падаць заяўку на ўдзел. І гэта яшчэ не гатовая праца, гэта намер аб дзеяннях фактычна. Але чаму мы увялі такую схему, каб нам дапамагаць гэтым людзям метадычным? Таму што, шчыра кажучы, асабліва настаўнікі, яны вельмі так хвалююцца, менавіта пра фармальны бок, а як правільна там эсэ напісаць, а як колькасць знакаў павінна быць, а колькі фотаздымкаў, а якія гэта фотаздымкі. І таму мы стараемся тым людзям, якія
уже мэтанакіравана рыхтуюцца да конкурса, да ўдзелу ў конкурсе дапамагаць. І таму мы сабралі даволі шмат, уже некалькі дзесяткаў такіх заявак на ўдзел менавіта. Яшчэ работы у нас прымаюцца да 31 сакавіка, таму звычайна, вот як я ведаю па мінулым годзе, у нас за апошнія 2 дні просто абрывалася электронная пошта, таму што вот все гэтыя заявкі яны паступалі літаральна апошнія там 1-2 дні. Потому что все вот как бы затягивают это. Да, но мы, конечно, призываем, если у кого-то есть уже готовые работы, отправлять их раньше, потому что это облегчит работу всем, наверное, потому что за 2 дня, конечно, все это собрать сложно, вот. Поэтому, если у вас есть работы, присылайте сейчас. Паважаныя слухачы Еўрарады, я думаю, што гэта выдатныя просто прапановы, парады, і калі б мне было мои 16 год, калі б мне было до 20, я б, напэўна, захацела паўдзельнічаць у такой працы. Мне здаецца, што вось на нашых вачах ствараецца наша сапраўдная жывая гісторыя, жывымі аповедамі людзей, так, жывымі там фотаздымкамі. Але вы зараз ўсё ж такі так да вас звяртаюцца зараз, і вы ўжо бачылі, з якімі гісторыямі людзі звяртаюцца? Мне цікава менавіта, якія з гэтых сучасных тэм, якія мы зараз вось пералічылі, так, якія тэмы зачапілі людзей менавіта? Ці ўсё ж такі мой дзед там дайшоў да Берліну, ўжо прадзед, ось, і ва ўсіх такія тэмы побольше. І, конечно, таксама тут есть пэўны маральны бок. Можа быць, нельга агучваць тыя тэмы, якія нам ужо расказвалі людзі і паказвалі фотаздымкі, калі вот прыязджалі на семінары. Адзінае, што вот я могу сказаць, што меня вот уразіла гісторыя сучаснай вёскі менавіта у такой рэтраспектыве, калі і просто вот адзін з куратараў, які прыязджаў на наш семінар у Віцебск, ён распавёл, што дзіўная сітуацыя, калі, напрыклад, у час вайны палілі вёскі, а пасля гэтая вёска аднаўлялася, росквіт нейкі был, то цяпер гэтыя вёскі ізноў паляцца, ізноў іх знішчаюцца бульдозерамі, ізноў іх паляць, таму што няма жыхароў, нікому яны не патрэбныя. І вось прайшло некалькі дзесяцігоддзяў, як змянілася сітуацыя. І вось калі такая будзе работа, мне здаецца, гэта будзе вельмі цікава просто пачытаць, убачыць аналіз зменаў, тому што я думаю, што там будуць і здымкі такой квітнеючай вёскі, гісторыі, як вот яна развівалася, і ў той жа час, як яна вот так вот здрабнела і знікла. Мне тут цікава, дзякую, мне тут цікава менавіта не распавесці гісторыю, так, якую я разумею, што гэта тайна такая таямніца конкурсу, так, а менавіта якія тэмы з тых, якія вы пералічылі, так, там гендерныя праблемы, так, ці Чарнобыль, ці там нефармальны нейкі движ, так, якія ўсё ж такі зачапілі. То бок яно ўжо ўсе ёсць, ці ўсё ж такі пакуль аднабакова трошкі ідзе? Канешне, з улікам таго, што ўсё ж такі многія з тых, хто будзе сёлета ўдзельнічаць, яны так ці іначай чулі пра конкурс і ведалі пра першы конкурс. І, канешне, яны больш арыентуюцца вось на гэтую тэматыку 60-х, 70-х, 80-х часткова. Але вось мяне што парадавала, што калі куратары прыязджалі на семінары, яны агучвалі таксама у тым ліку і тэмы, якія, напрыклад, вось узнікнення грамадскіх ініцыятыў. Вот у пачатку 90-х. Гэта адна з тэм таксама вельмі цікавая і мала даследаваная, тому што хто гэтым займаецца? Гісторыкі такія афіцыйныя, яны наўрад ці гэтым займаюцца. Нефармальнай такой вот гістарычнай думкі таксама у нас вот менавіта ў гэтым кантэксце няма. І таму, канешне, вельмі добра, калі самі настаўнікі, калі самі просто вот грамадскія нейкія дзеячы лакальныя, мясцовыя, яны будуць вывучаць гэта разам са школьнікамі. Кастусь, а ты не спрабаваў сам даследаваць вось тэму наконт грамадскіх ініцыятыў, напрыклад? Мабыць, ты нешта даведаўся. Шчыра кажучы, я ніколі не ставіў пакуль, прынамсі, да конкурса не ставіў сабе задачы, бо вот тое, чым я, напрыклад, цікаўлюся, гэта кола маіх такіх навуковых інтарэсаў, гэта культуралагічная думка канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя. Але, тым не менш, вось тое, што цяпер адбываецца, што адбывалася ў 90-х, вось гэта думка культуралагічная, тая ж самая, гэта таксама вельмі цікава, і, магчыма, у будучым я з радасцю параўнаю вось гэтыя эпохі і гэтыя думкі. Чаму дзякую? Чаму я пытаюся наконт тэму, чаму мне цікава? Таму што я пачула, што куратары гэта, напрыклад, настаўнікі, так?
Няма такога, што настаўнікі хутчэй, а вы увогуле вы прыходзіце ў школу і кажаце, што у вас такі конкурс праходзіць, ці як даведваюцца Я вот, настаўнікі? шчыра кажучы, хацеў бы падзякаваць інстытут развіцця адукацыі рэгіянальны, мінскі, таму што вот сапраўды вот гэта вельмі добрая такая традыцыя ўжо у DVV International, такое супрацоўніцтва з рэгіянальнымі інстытутамі развіцця адукацыі, і вось дзякуючы ім мы прыязджаем у нейкі абласны цэнтр, напрыклад, у Віцебск, там, ці ў Брест, ці ў Магілёў, і там збіраецца вось такая зацікаўленыя настаўнікі. І гэта вельмі класна, таму што нам не трэба шукаць іх па школах, нам не трэба неяк іх там дзесьці там праз інтэрнэт нават знаходзіць, а яны самі знаходзяцца, і гэта вельмі добра. Канешне, у нас ёсць свая старонка ў інтэрнэце, сайт асобна ёсць у Фейсбуку, і так ці іначай людзі знаходзяць і цікавяцца. Але, канешне, у нас не толькі настаўнікі. Вось тое, пра што вот ідзе размова тут, у нас вельмі шырока кола куратараў. Гэта можа быць журналіст, гэта можа быць грамадскі дзеяч, гэта можа быць бібліятэкар, музейшчык. І да нас, вот я вельмі рады, што і музейшчыкі вельмі актыўна прыходзяць на семінары і удзельнічаюць у якасці куратара і бібліятэкары. Таму тут у нас увогуле вот у гэтым плане вельмі класна, што абсалютна нефармальны вот конкурс, любы можа прыняць удзел і як куратарам, так і удзельнікам быць. У вялікай цэнзуры такое, што, напрыклад, у нейкага хлопца ці ў дзяўчынкі, так, у школьніцы, напрыклад, 15гадовай, так, маці ці там, хто там, не ведаю, там цётка нейкая, так, яна была у движухі там хіпі, напрыклад, і там будуць такія здымкі, там рок-н-рол, алкаголь, там яшчэ нешта, так, што такія здымкі яны не звернуцца ўсё ж такі, яны могуць, таксама з'явіцца. Так? Мы надеемся, что да, потому что это очень такой легитимный вопрос про учителей, потому что, конечно, мы все-таки призываем учителей быть кураторами, а не писать работы за участников, потому что иногда в первом конкурсе были видны такие, скажем, штришки, которые добавляли, наверное, все-таки учителя от себя, и это здорово, помощь — это всегда хорошо, но важно сохранить вот этот интерес и какую-то аутентичность, которую вот именно участники и участницы пытаются от себя добавить. И поэтому мы, конечно, очень бы хотели, чтобы не было самоцензуры какой-то, такой, что ну вот, а вдруг это там нельзя. Былі нейкія мілыя такія выпадкі, напэўна, напрыклад, у мінулы раз, так, калі там зусім яшчэ дзеці там нешта пісалі, вось нешта кранальнае такое, не памятаеце? Ну, совсем дети, наверное, нет, потому что он все-таки 15 лет, да, как это, начальный возраст, с которого можно участвовать. Ну, мы их уже не считаем детьми, они все-таки подростки. Да, поэтому... Вельмі шмат было такіх вот гісторый вот сапраўды побытавых, напрыклад, ну не вот таксама здымкі тут ёсць у нас вот як, ну мовна кажучы, вось там дурачыцца так вот як бы дзеці вот на перапынку там рожкі паказваюць, альбо там вот напрыклад здымак такі вось калі дзяўчаты паехалі на бульбы і хлопцы іх заснялі ў такім ну не вельмі строях не святочных, мякка кажучы. І тут зразумела, што ёсць вось такія нефармальныя абсалютна гісторыі, якія, магчыма, ну ніколі б не былі ў падручніку там ці ў нейкай газеце. Але гэта цікава, таму што праз іх раскрываецца сутнасць жыцця таго часу. І я, можа быць, скажу некалькі слоў, проста вот каб не ўпусціць з віду, вот што ўвогуле патрабуецца для ўдзелу ў конкурсе. Гэта у першую чаргу некалькі фотаздымкаў сямейнага альбома, архіва, не абавязкова сямейнага, магчыма, гэта будзе архіў альбо фотоальбом суседа, там сябра, знаёмых у школах, нават у лакальным музеі. Таксама, калі захаваўся нейкі такі фотоархіў, але абавязкова для нас важна, каб была яшчэ вусная гісторыя тых відавочцаў альбо тых людзей, якія былі ўвогуле на здымку адлюстраваныя, таму што без гэтага няма паўнаты. І таму вот фотаздымак і гісторыя гэта для нас ну, два такія слупы, на якіх базіруецца конкурс, а пасля па выніках гэтага трэба, каб удзельнік напісаў эсэ. Невялікае эсэ, у нас таксама пэўны вот аб'ём
ёсць, але гэта як бы таксама можна ўбачыць, Рэкамендацыя, рэкамендацыя такая. І пасля можна зрабіць яшчэ прэзентацыю, творчую прэзентацыю работы. Гэта зрабіць, вот вельмі цікава, у нас быў эксперт на семінарах, якая распавяла усе магчымыя розныя формы прэзентацыі творчай. Гэта не толькі прэзентацыя ў PowerPoint, гэта стварэнне сайта, стварэнне хронологии, Инстаграма, да, што заўгодна. І гэта сапраўды ёсць. У вас ёсць спецыялісты, якія могуць дапамагчы дзецям? Да, конечно, удзельнікам, скажем. І мы падрыхтавалі вось такую метадычную базу для ўсіх фактычна. І таму да нас можа звярнуцца любы ці куратар, ці удзельнік, проста папрасіць, ці нават зайсці на наш сайт і скачаць гэта ўсё. Кастуся, нагадай, калі ласка, вось куды звяртацца, калі нехта паглядзіце ці паслухае наш сённяшні эфір, так і захоча стаць удзельнікам. У нас есть суполка ў Фейсбуку па-за кадрам ад гісторыі сям'і да гісторыі супольнасці, можна вось увесці гэты тэкст, альбо ёсць сайт pazakadram.tilda.vs. Ну вось гэта бясплатны ресурс, на якім мы таксама вырашылі паспрабаваць вось так прасоўваць конкурс. Вялікі дзякуй. Так, у нас засталося не так шмат часу, але у мяне ёсць яшчэ пытанне наконт таго, як мяняе такі конкурс, так, людзей, што яны даведваюцца і што адбываецца ў іх сям'і. Я ведаю, таксама ёсць гісторыя. Ну так, гэта вот, дарэчы, я думал, што Алена якраз, калі вот была размова у нас пра такія цікавыя гісторыі, што згадае пра школу працоўнай моладзі, таму што DVV адзначыла, акрамя таго, што журі вылучыла яе на першае месца эту работу, то і DVV яшчэ так, сваім прызам. І вось якраз вось эта дзяўчына, яна прысутнічала ў нас на адкрыцці, старце гэтага конкурса, другога ўжо. Яна падзялілася, што напрыклад, яна 10класніцай удзельнічала конкурсе, яна яшчэ не ведала, куды ёй паступаць, што ёй рабіць. Гэты конкурс змяніў яе жыццё. Вот гэтая паездка ў Берлін як пераможцы конкурса на саміт Еўсторі, моладзевы саміт Еўсторі. Яна паступіла на факультэт сацыякультурных зносінаў. Яна, па яе словах, яна наладзіла нейкую камунікацыю, больш даверлівыя адносіны, стасункі з маці. І таму сапраўды конкурс, калі да яго так паставіцца адэкватна і нармальна, не як да нейкай навуковай працы, а проста як да пошуку і да вот вывучэння сваіх каранёў. Ён мяняе чалавека, і мы вельмі рады, што так адбываецца. Да, и вот то, что тоже Кастусь уже упомянул, все-таки мы просим делать интервью с теми свидетелями этих событий, и это действительно может вывести общение со своей семьей тоже на какой-то совсем другой уровень, потому что есть темы, которые в семье как-то особо не затрагиваются, может быть, или никогда не открываются, а здесь это может что-то привнести тоже очень. Пра хіпі, напэўна, можа таксама сапраўды і не закранаецца пытаннем. Ну так, то бок атрымліваецца, што удзел у конкурсу «За кадрам» ад гісторыі сям'і да гісторыі супольнасці, ён нават можа змяніць жыццё. Як вы збіраецеся прасоўваць далей свой конкурс, як пра яго будуць даведвацца, ну, не толькі з прэсы, у вас ёсць нейкая ідэя, ведаю, праекта? Ну так, мы хацелі бы яшчэ правесці конкурс, не конкурс, а семінары для не толькі для куратараў, але і для саміх удзельнікаў непасрэдна. І з імі прапрацаваць некаторыя такія вось прыёмы як прэзентацыі, вот творчае прадстаўленне конкурса, так і ввогуле работы з фотаздымкамі. Я спадзяюся, што будзе ў нас некалькі такіх сустрэч у Мінску, магчыма, дзесьці яшчэ, калі запросіць. Так што мы адкрыты да супрацоўніцтва, і калі камусьці гэта цікава, то я думаю, што мы заўсёды зможам альбо праз, вот, можа, Алена, праз вебінары. Да, мы планируем также сделать несколько вебинаров, где мы хотим собрать вопросы от участников и ответить на эти вопросы, чтобы был такой вот материал в записи потом даже, к которому можно всегда вернуться, и тоже его можно будет потом расшарить в соцсетях, которыми пользуются как раз наши участники. Мне, дарэчы, наконт сацыяльных сетак, так, мне цікава, таму што калі я вось пабачу такі альбом, яшчэ раз яго пакажу, так, хутчэй за ўсё, ну, тут толькі там па 4 здымачкі, так, хутчэй за ўсё, і я магу зачапіцца за нейкую гісторыю, і мне захочацца паглядзець яшчэ нейкія здымкі, так, а што яшчэ там было, так, ну, мне цікава, напрыклад.
ці будзе такая магчымасць, ну, напрыклад, не ведаю, можа быць, можна весці нейкія там тэлеграм-каналы, інстаграм-каналы, вось ёсць такія ідэі нейкія ці не? Так, ідэі ёсць. Ну, вот паспрабуем, што вот у нас была ідэя з інстаграм-каналам, але, ну, сапраўды, гэта трэба прапрацаваць, і хочацца, каб самі непасрэдна ўдзельнікі дапамаглі нам у гэтым. І вось, каб вот той інстаграм-канал, напрыклад, дзяўчыны 60-х гадоў, каб вот ты подпісы да фотаздымкаў ўжо зрабілі не мы, напрыклад, а вось тая моладзь, якой там па 20 гадоў, па 18 гадоў, як яны гэта успрымаюць, вось гэтую рэальнасць тагачасную, як яны ўспрымаюць тагачасную вясковую, напрыклад, дыскатэку, ці там 1 мая, там нейкі вот парад. Як гэта ў іх успрыняць? І таму вельмі цікава, вот для гэтага мы фактычна ствараем конкурс, каб людзі задумваліся над тымі рэаліямі, што былі калісьці, што не у кожнага быў, напрыклад, тэлевізор, не кажучы ўжо пра нейкія гаджеты, якія ёсць цяпер. Таму, сапраўды, эпоха меняется, час меняется. У нас, кстати, есть в Вайбере и в Телеграме очень крутые наклейки, стикер-паки, которые тоже подготовила наша экспертка Лиза Дубинчина, и она, собственно, да, сделала их, и ими можно пользоваться. Они сделаны из фотографий участников прошлого года, и они очень забавные и очень, не знаю, милые. А як их можно знайти? Их можно тоже в Вайбере или в Телеграме загуглить по закадрам, по названию, и, собственно, стикер-пак там покажется. Можна скачаць. Да. Паважаныя слухачы, карыстайцеся стикерамі, удзельнічайце ў конкурсу за кадрам, так, ад гісторыі сям'і да гісторыі супольнасці прымаць удзел, таму што, і вось мне, дарэчы, вельмі цікава тое, што вы распавялі наконт соцсетак, так. Спадзяюся, што хутка нашыя соцсеткі зменяцца, акрамя скандалаў, якія часам так любяць абмяркоўваць беларусы, так, у нас з'явіцца шмат іншых тэм, шмат іншай інфармацыі, гэта супер, так. Я нагадаю, што у студыі Еўрарадыё сёння для вас працавала Марыя Вайтовіч, таксама вось нашы арганізатары, скажем так, конкурсу, гэта Алена Шандрак і Кастусь Антанович. Вялікі дзякуй, слухайце Еўрарадыё. Дзякуй, да пабачэння. Пока.